Серада 1 траўня. У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Сёння, у Дзень міжнароднай салідарнасці працаўнікоў, да беларусаў звярнулася абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Дэмакратычная лідарка заклікала беларусаў адстойваць свае правы, ды прыгадала рэпрэсіі рэжыму Лукашэнкі супраць рабочых і дзеячаў незалежных прафесійных звязаў. 1 траўня – дзень, які першапачаткова сімвалізаваў барацьбу за правы працаўнікоў і адстойванне сацыяльнай справядлівасці. Аднак у Беларусі мы сутыкаемся з трагічнай іроніяй. Абвясціўшы 1 траўня святочным днём, улады актыўна душаць незалежныя прафсаюзы і абмяжоўваюць правы рабочых. 2 гады таму улада зліквідавалі Беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў. Старшыня БКДП Александр Арашук, намеснік старшыні РЭП Геннадзь Фядынеч, пазбаўленая волі толькі за тое, што адстойвалі інтарэсы беларускіх работнікаў. Беларусы ўсё больш залазяць у пазыкі. Згодна з інфармацыяй Нацыянальнага банку, на дзень 1 красавіка грамадзяне краіны вінныя банкам 21,5 мільярдаў рублёў. Гэта амаль 2400 рублёў на кожнага беларуса. За месяц агульная запазычанасць вырасла на 408 мільёнаў. Рост цягам года складае больш за 23%. Па спажывецкіх крэдытах беларусы вінныя 7 мільярдаў 400 мільёнаў рублёў, што на 42,5% болей, чымся год таму. Запазычанасць па крэдытах на нерухомасць вырасла за год на 15,5% і складае амаль 14 мільярдаў. У аварыі непадалёк Полацку загінуў кіроўца цяжкавіка. Трагедыя адбылася учора на 12-м кіламетры дарогі Полацку-Шачы. 47-гадовы кіроўца аўтамабіля «Шакман» не справіўся з кіраваннем, выехаў на сустрэчную паласу руху, а пасля ў кювет, дзе ўрэзаўся ў дрэва. Кіроўца загінуў на месцы. Служба бяспекі ўкраіны праводзіць ператрусы ў мітрапаліта Запорожскага і Мелітопольскага Украінскай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархату Лукі, паведамляе выданне «Украінская праўда» са спасылкаю на крыніцы ў спецслужбах. Падрабязнасці справы у СБУ абяцаюць паведаміць пазней. Раней мітрапаліт Лука або Андрэй Каваленка быў неаднаразова заўважаны ў апраўданні падчас прамоваў расейскай агрэсіі супраць Украіны і прапагандзе гэтак званага рускага міра. Таксама сёння супрацоўнікі СБУ ладзяць масавыя правяранні ў цэнтры Кіева. Спецслужбоўцы спыняюць мінакоў і аўтамабілі, правяраюць дакументы, аглядаюць кватэры і офісы. У СБУ тлумачаць гэта контрвыведную дзейнасцю і аперацыю для пошуку ва ўкраінскай сталіцы магчымых групаў дыверсантаў. Раніцаю расійскія войскі абстралялі Харкаў і вобласць кіраванымі авіяцыйнымі бомбамі. Інфармацыя пра пацярпелых удакладняецца. А ў Адэсе ў выніку учорашняй вечаровай атакі загінулі 3 чалавекі. Яшчэ 3 параненыя, паведамляюць мясцовыя ўлады. Горад атакавалі балістычнымі ракетамі. Паводле мэра Адэсы Геннадзія Труханова, у выніку ракетнага ўдару пацярпелі жылыя дамы. У іх выбітыя вокны і дзверы. Труханов заклікаў жыхароў гораду не ігнараваць сігналаў паветранай трывогі, бо для расейцаў наступаюць, цытата, сакральныя даты. Гэта ўжо другі за апошнія 2 сотняў удар па горадзе з чалавечымі ахвярамі ў выніку. У панядзелак расійскія ракеты ударылі па раёне Адэсы каля мора, у выніку чаго загінулі 5 чалавек, больш за 30 пацярпелі. Знішчаны будынак Адэскай юрыдычнай акадэміі. Чарговая атака на расійскія нафтаперапрацоўчыя заводы. Уначы у выніку трапляння беспілотніка ўзнік пажар на Разанскім НПЗ. Губернатар рэгіёну Павел Малкоў паведаміў, што паводле папярэдняй інфармацыі пацярпелых няма. Паводле відавочцаў, атака адбылася каля 3 гадзіны. Спачатку быў чуваць гул, а затым прагрымелі 2 выбухі. Украінскі бок атаку пакуль не скаментаваў. Варта зазначыць, што Разанскі НПЗ ўжо зазнаваў напад дронаў 13 сакавіка. Тады праз удар завод быў вымушаны спыніць 2 асноўныя перапрацоўчыя сістэмы. Прадпрыемства можа перапрацоўваць больш за 17 мільёнаў тонаў нафты на год. Расійскія НПЗ сталі ўжо традыцыйную цэлю атак беспілотнікамі з мэтаю аслабіць матэрыяльнае забеспячэнне акупацыйнага войска і нанесці Расіі значныя эканамічныя страты. Тым часам у Міністэрстве абароны Расіі заявілі, што ў ноч на 1 траўня сродкі паветранай абароны знішчылі і перахапілі 6 украінскіх беспілотнікаў, з якіх 3 над тэрыторыяй Варонежскай вобласці, 1 над Разанскаю, 1 над Белгародскаю і 1 над тэрыторыяй Курскай вобласці. Парламент Грузіі працягвае сёння ў другім чытанні разглядаць праект гэтак званага закону аб замежных агентах.
У пачатку пленарнага паседжання паміж дэпутатамі завязалася бойка. Другое чытанне ініцыянаванага кіроўную партыяй грузінская мара законапраекту, які апазіцыя называе дакладную копію расійскага закону аб замежных агентах, пачалося учора. Яно выклікала чарговую масавую акцыю пратэсту. Увечары да будынку парламенту прыйшлі тысячы грамадзянаў Грузіі. Паліцыя ўжыла супраць пратэстоўцаў слезацечны газ, вадамёты і гумавыя кулі. Мясцовыя медыі паведамляюць пра дзясяткі пацярпелых і затрыманых мітынгоўцаў. Сілавікі ў прыватнасці збілі кіраўніка галоўнай апазіцыйнай партыі Грузіі «Адзіны нацыянальны рух» Левана Хабеішвілі. Акцыі пратэсту ў грузінскай сталіцы ды іншых гарадах працягнуцца і сёння. Іліада Гамера па-беларуску. Сталічнае выдавецтва «Энцыклапедыкс» выпусціла першы том старажытна-грэцкай гераічнай паэмы ў перакладзе Лявона Баршэўскага. У выданні ўвайшлі 12 з 24 песень паэмы. Набыць можна ў Менскай акадэмкнізе, а таксама на сайце kniger.by з магчымасцю выслаць у іншыя краіны. І гэта ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.